Привет, я будаўнічы блогер Павел Береснев, і вы глядзіце сумесны праект портала Тутбай і хаты з краю. У гэтым відэа я вам покажу краш-тэст ламінату. Для гэтага я спецыяльна заехаў у будаўнічую краму і купіў розныя віды ламінату. Які ламінат я взяў для свайго тэста? Па-першае, гэта 33 клас. Класы нямецкі, потым беларускі хронаспан, таксама 33 клас, рускі эгер, 33 клас, і далей ідзе 32 клас. Гэта класы нямецкі, беларускі хронаспан, рускі эгер. І яшчэ у мяне застаўся адзін кавалачак кастамону. Гэта таксама рускі ламінат і, па-мойму, 33 клас. Зараз я сымітую розныя механічныя ўздзеянні, якім падвяргаецца ламінат у працэсе эксплуатацыі. І такім чынам даведаюся, ці ёсць сэнс пераплачваць за вытворцу і больш высокі клас. Мой краш-тэст паказаў, што па-першае, калі на ламінат падае нейкі цяжкі або востры прадмет, то будзе дзірка у любым выпадку, незалежна ад класа, ад вытворцы або ад маркі ламіната. Па-другое, увесь ламінат вельмі дастойна перажыў мой вадзяны тэст. Усю ноч ён праляжаў мокры на тэрасе, і можна сказаць, што з ім нічога не здарылася. Паглядзіце, вось ён высах і як новы. Самым слабым месцам аказаліся вось гэтыя вугалкі ў ламінаце без фасак. Яны ад вады трошкі паўзбухалі. А ў цэлым краш-тэст паказаў, што для хаты можна браць любы ламінат. 32 клас, 33, беларускі, нямецкі. Неважна, калі на яго ўпадзе малаток, то будзе капзда. Адзіную рэч, якую я не змог праверыць у рамках свайго краш-тэста, гэта як доўга будзе служыць ламінат. Магчыма, 33 клас праз 10 гадоў будзе выглядаць лепш, чым 32. А можа і не. Я, конечно, ўсе ламінацыны спрабаваў шліфаваць наждачкай, і на ўсіх іх засталіся следы ад шліфоўкі. На белых трошкі менш, чым на цёмных. Калі ў вас ёсць добрыя ідэі для краш-тэстаў, напішыце мне пра гэта ў каментары. І не забывайце падпісвацца на хату з краю, каб не прапусціць новыя відосы. Да пабачэння!